Все, погнали. Погнали? Окей, Погнали. хутенько. Давай, Микита, вітаю. Што чытаў, што глядзеў, што гуляў, што слухаў, што запомнілася апошнім часам? Я сёння даглядзеў The Boys. Окей. Даглядзеў The Boys. Буду чакаць 5-го сезона, але шчыра, 4-й сезон такі, што я думаў, што хай бы вас всех уже позабівала, я перастаў бы ўжо з вами тут пакутваць. Я гляджу зараз, вось вы мяне прырвалі, так бы я даглядзеў Starting Five на Netflixе. Гэта такая моя вялікая любовь, спартыўны дэпартамент Netflixа. Яны выпускаюць гэта все для меня абсолютно. У меня матывацыя адразу растае. Напэўна, это мои нейкія комплексы з майго дзяцінства спартовага. З вялікім задавальненнем гляджу. Плюс это максімальна далёка ад павесткі, і мои мазгі вельмі адпачываюць. Ну, для меня это як нібыта на Марс летаць. Што яшчэ я глядзеў? Мы глядзім з жонкай зараз серыял, он по-польску называется «На маргинезе», и он в каких-то таксама топах Netflix, какая-то школа, спецшкола, Tall Pines, вот что-то такое, и высветлилось, что его жонка там училась в этой школе. Ну, короче, какой-то триллер. Мы поглядели так само с Кирой Найтли на Netflix, вышло кино, девушка с 10-й каюты, что-то такое. Ну, наколькі, я не ведаю, это скандинавский детектив, не скандинавский, но вот для меня скандинавский детектив такой pure, это Стиг Ларсон. И было лепей, відавочна, так што гэта не раю. І учора мы хадзілі ў кіно і паглядзелі з Джуліяй Робертс «Папуляванне», па-польскі это называлася, кіно, у якім Джулія Робертс і акторка з серыяла «The Bear», яна там была адной з стафа паваров, яны разыгрываюць, это Ель, яна прафесарка, ну, карацей, гэта кіно пра адмену, пра кэнселінг. Вось такая вось гісторыя. Таксама не вельмі спадабалася, але, дзякуй Богу, ёсць. Сёння даглядзеў The Boys, і вось такая вось гісторыя. Вось гэта я глядзеў. Чытаць нічога не чытаю, дэградую. Окей. Нічога, гэта фільм па паляванню табе не нагадаў з беларускай сітуацыі? Слухай, я, калі шчыра, как бы перыяд вельмі цікава. Ёсць, перыядычна бывае, калі да мяне прыходзяць героі і дазваляюць сабе напрыканцы сказаць так вальяжна. Вам дастаўся не лепшы я. Вот я зараз разумею, што я зараз в сітуацыі не лепшага сябе ў тым сэнсе, што мне не вельмі хочацца мець больш шчыльнае дачыненне да нашай беларускай рэчаіснасці, чым ад мяне патрабуе праца. І дзякуй Богу, у мяне праца за апошні там 2 тыдні, яна мне дазволіла валяцца на канапе і вось глядзець все тое, што я вам пералічыў. Ну, яшчэ паралельна там, не ведаю, глядзець, слухаць падкасты пра NBA, глядзець футбол, англійскую прэм'ер-лігу. То бок нагадвала тады, яно все нагадвае, на жаль, разумееш, то бок я ведаеш, я не хочу казаць, што мы все настолько хворыя, таму што, ведаеш, пачынаецца гэтая дыскусія наконт таго, што нехта сказаў пра палізняволеных, там Федя Павліченко сказаў пра палізняволеных, што турма нікога не робіць лепей. Фракцыя палізняволеных адказвае Федя. Федя пасля рэфлексуе пра гэта: Саша, што ты несёш? Ну, как бы, ну, дзякуй Богу, как бы працы на цэлы тыдзень і ёсць. Не, мне нічога не нагадвае. Я ў той бок не думаў, калі хочаш, падумаю, але я не хочу. Не, дзякуй, не трэба. Дзякуй табе. Давай тады пачнем. Мы ўжо... Ты, хутчэй за ўсё, ўжо 99 разоў адказваў, але ў юбілейны 100-й раз для нашага падкаста распавядзі. Я яшчэ чытаў твае калонкі і інтэрв'ю ў Белгазеце. Я чытаў твае калонкі на онлайнеры. Чаму ты вырашыў, што беларусам патрэбны ты як вядучы 2-гадзінных інтэрв'ю на Ютубе? Белгазеты, по-моему, у меня не было. Белгазета, дарэчы, гэта класна. Можа, не ты рабіў інтэрв'ю, а з табой рабілі інтэрв'ю. Можа, я гэта чытаў. Я не памятаю, калі шчыра. Была сітуацыя такая. Я думаў, што у меня ў гэтым годзе 20 гадоў стажу ў прафесіі. Высветлілася, што ў наступным. І вось я працаваў в газеце «Всё о футболе». Гэта была такая газета Федэрацыі футбола Беларусь. Я тады не разумеў, што это па сутнасці такой печатны орган. Мне падавалася, што я вось, маю дачыненне да вялікай гульні. Ну і вось у нас зам галоўнага рэдактара на той момант, ён падпрацоўваў в Белгазеце і пасля сышоў туды в Белгазету. І для мяне Белгазета
Гэта был какой-то ўзровень адэкватнай журналістыкі. Я писал не колонки, я писал про спорт для Сергея Канашца в газету СБ «Беларусь сегодня». И как бы есть такой факт у моей биографии, и в Народную газету я так само писал. А наконт того, что я вырашыў, слухай, я ў гэтым дачыненні хочу зрабіць комплімент калегам з нашай Нівы. Таму што пакуль я, напэўна, мяць сіські некаректна зараз сказаць, да? Пакуль я проста сядзеў на канапе і нічога не рабіў і думаў пра тое, як мы ў гэтай Беларусі знойдзем такую колькасць цікавых персанажаў, каб іх апытваць. Наша Ніва спакойна пачала гэта рабіць без усялякай дадатковай рэфлексіі. Даша Гуштын пасля гэты сцяг перахапіла Настароўда, і Настароўда это вельмі цікавы кейс, таму што зразумела, што праз, я не могу сказать нават конкуренцию, разумеете, у нас настолько нездоровая медыа-асяродак, что у нас конкуренции нема. У нас есть не супрацоўніцтва, карацей. Ну и праз гэта супрацоўніцтва, праз тое, что не хочется попадать в ситуацию, калі ты приходишь до человека, а он уже дал интервью Роўдзе, ці ў яе выпадку он дал уже интервью Мелказёрову, я вось за Настай назіраю. И Наста это, конечно, вельмі крутой прогресс, и мне вельмі падабаецца, што яны зараз з Лойка робяць. Карацей, што было? Я працаваў в онлайнере. І онлайнер гэта гісторыя пра вялікі буйны бренд. Вот ён ёсць наверсе, і вы ўсе пад ім у сваім класным open space. Офігенному open space з сняданкамі, з соцпакетам, ну, карацей, агулам, просто топ. Вы такая команда мстителей, абсолютно, то бок такие дорогие топовые журналисты в Беларуси. Але как-то штосьці у меня какая-то моя фанаберыя ўнутраная, яна шукала нейкага выйсця, таму што папярэдняе маё месца працы, трыбуна, заўсёды працавала по прынцыпу мы вырасцем для сябе хедлайнераў, топ-фейсаў, дзеля таго, каб яны далей цягнулі наш бренд таксама, то бок мы аб'яднаем усе гэтыя эмоцыі. На онлайнере гэтага не было, напэўна, звычка во мне засталася трыбунаўская на той момант, Голсбай, пасля трыбуна, і мы сталі супрацоўнічаць з Колем Хадасевічам, які на той момант быў у какой-то букмекерской конторе, я уже не памятаю, якая контора, яны для себя рабілі іміджавы прадукт. Яны скарысталіся мной, я скарыстался імі, і мы паспрабавалі рабіць інтэрв'ю спартовыя. Ну, то бок я 5 гадоў не рабіў нічога пра спорт, я вернулся, мы папрацавалі, а пасля как-то з'явіліся пацаны, і кажуць, Мікітос, давай что-нибудь зробім, ну, нормально, так само пра спорт. А пасля 20-й год, и это все стало не про спорт. Ну и вот было наше первое интервью, наш на той момент основной бенгер, это Артем Шрайбман. Я памятаю, что я его прапанаваў, потому что мне было просто цікава. То бок мне падалося, что это вельмі живой, адекватный беларускі ум, які размаўляе з табой не з пазіцыі нейкай вышыні, супер вышыні, не зверху вниз. Я говорю, давайте просто попросим патлумачыць, что адбываецца простыми словами. Я памятаю, что тогда было 700 тысячаў, узгадываю и пачынаю плакаць. І гэта быў вялікі поспех. Ну, карацей, long story short, приблизно так усё разагналося. Ну, і быў 20-й год. У нас был 20-й год, які падняў нас на нейкія высоты, калі я яшчэ па інерцыі думаў, што сотка для беларускага контента, того, как это содержание, забыл слово, зместа, які я выдаю, гэта нармалёва. Так что так. Классно. Лёша, где ты девся? Да, вообще офигенно, пацаны. Я тут. Ну окей. Я не вельмі шмат праглядзеў выпускаў «Жизнь маліна». Я честно скажу честно, да, бо я амаль не гляджу YouTube насамрэч. Але я заўважыў такую рэч, што амаль у кожным выпуску, што я глядзеў, на пачатку ты кажаш фразу «Мяне па-ранейшаму клічуць Мікіта Мелказёраў». За гэтым ёсць нейкая гісторыя, ці гэта... Никаких историй. История, Лёш, скажу тебе вельмі просто, что я абсолютно не телевизійное, не экранное рыло. Вось у вас был вельмі классный ваш подкаст с Яриком Писаренко, вельмі такі, я бы сказал, цвярозы, на троих вы клёва расклалі. И вот Ярик, гэта такая телевизійная жывёла. Вот чысціня такая телевизійная, то бок ён трымае кадр, ён добра падае, і я ўпэўнены, што калі ты, я не ведаю, мы суседзі просто, што калі ты сустрэнеш Ярослава, ён будзе выгуліваць свайго сабаку, і ты яго папросіш, Ярик, дай-ка стендап, ён табе его адразу выдасць.
Я гэтаму ўсяму вучыўся, ну, просто, каб гэта хутчэй зрабіць. Таму, напэўна, у галаве ёсць пэўная заведзёнка, ёсць пэўны астов, па-руску кажучы, які я прагаворваю, даю крышачку кантэкста, і мы ідзем далей. А шчыра скажу, пачаткі, дзе я нібыта раблю інтрадукцыю, я лічу непатрэбнымі. Абсалютна. Я бы рабіў адразу. Я бы рабіў тизер, які дастаткова, мне падаецца, бойкі, да? І адразу давал бы пасля відос. Пацаны з борда нашего сказали, что типа, ну, давай будем вітацца. Ну, окей, как бы борт у нас так пабудаваны, что там заўсёды ёсць перавага нейкая, то бок будет 2-1 у любым выпадку. Таму яны перамаглі. Дэмакраты. Ага, ну добра. Ну тады давай крыху пра ўнутраную кухню праекта. Як ты рыхтуешся да інтэрв'ю? Ці ўвогуле, вот, не, першае лепш пра каманду. Як шмат людзей у камандзе? Колькі людзей? Я не ведаю, ці можаш ты называць іх імёны, тых людзей, які Я, напэўна, не магу называць імёны, таму што у меня няма ніякіх індзяй, на шчасце ці на жаль, але ёсць людзі, якія не хочуць свяціцца. Я разумею, я лічу, што эта сітуацыя, канешне, калі ты ўжо укіпне па прыблізна падбароддзе, да, але это іх жаданне, таму я не буду гэта лезть. Карацей, ёсць борт, 3 чалавекі. У гэтым бордзе ёсць, ну, назовём умоўна, прадусер, які займаецца усім на свеце. Але как бы асноўная спецыялізацыя, как бы, не ведаю, напэўна, грош. Там ёсць наш монтажер, які пры гэтым как бы выконвае таксама рэдактарскія функцыі. І ёсць я. Я выконваю функцыі дамовы з госцікамі, пошуку лакацыяў, падрыхтоўкі пытанняў, адпаведна саміх здымкаў, арганізацыі аператараў. І ў выніку атрымоўваецца, што пасля я гляджу драфт, які выкладвае монтажер, і все займаюцца ўсім пакрысе. Ну, то бок, мне падаецца, што гісторыя беларускага ютуба у тым выглядзе, у якім, ну, прынамсі, наш прадакшн яго робіць, гэта овер-перформанс кожны тыдзень. Ну, то бок, все займаюцца усім. Хацелось бы, конечно, працаваць ідэальна, каб былі адмысловыя людзі, якія прыносяць табе, я не ведаю, робяць раздрукоўку, вешаюць ее на стенку и кажуць: ребята, в 13:00 будет кейтеринг, и все будет здорово. Как бы, ну, я меў шчасце папрацаваць на таких продакшенах. Мы рабілі, это был продакшн Насти Костюговой и Насти Рогатко, наколькі я разумею. Яны вельмі коротко пожили, вот яны нарадзілі проекты. Это был, наколькі я разумею, TikTok Насти, гэта был у тым ліку самы паспяховы проект, это перетрём з Халезіным, які ён цяпер робіць самастойна. У Ютубе іх не атрымалася, але з TikToku все было, ну, вельмі здорово. Это был раскошны хлопцы продакшн, вельмі крутой продакшн. Калі у тебя был і гукач, і аператор, і на палісовцы быў рэжысёр, і прыходзіў адпаведны чалавек, жанчына, прыходзіла жанчына вельмі ветлівая, якая казала: хлопцы, кейтеринг приехал, пойдем паямо. І нават мне прапанавалі стыліста. Разумеете, тому как бы было, конечно, вельмі раскошна. Не наша гісторыя, абсолютно не наша гісторыя, тому кожны робіць все свое. Ну, то бок, у тебя есть борт, 3 чалавекі, у тебе, ну, то бок, это как бы, это команда, это база. У тебе есть бригада операторов. У любым выпадку мы працуем з 2 аператарамі, але у прынцыпе і аператар, асноўны аператар в Варшаве і асноўны аператар у Вільні умеюць працаваць, як яны гэта называюць, адно ебало продакшн. Гэта калі яны набіраюць на себя весь став, мы куды-нибудь выязджаем, і яны у адно рыла шчасліва робяць гэта інтэрв'ю. Так, напрыклад, было это не Малага, это Марбелья. Калі мы рабілі інтэрв'ю з Лёвам Би-2, самае статуснае за мінулы наш год, я летеў з Лісабона, Саша прилетеў, аператор наш, з Варшавы. У яго сапраўды было мінімум сваіх нейкіх рэчаў. Ён нас сам шчасліва завёз у гэтую Марбелью. Мы все здымалі. Моя жонка была у нас на хуку. І ў выніку вот у нас атрымаўся інтэрв'ю. Вот так мы працуем. У нас ёсць, хто у нас ёсць? У нас ёсць візажыст.
на домашніх выездах у нас заўсёды ёсць візажыст для того, каб просто мы не блішчэлі. То бок у меня, як кажуць аператоры, у меня горит свет надежды из-за того, что у меня лысина, и его трэба как-то подрумянивать. Тому у нас есть візажисты, и как бы такая история, калі мы з Дудзём сустракаліся, вот у іх нейкая прынцыповая позиция, что візажисты только калі холодно, калі стары чалавек, калі жанчына, а так у них есть какая-то вот фигня, антиблеск нейкі. Они выдают, ручками мажешь, и вот так вот. Я думаю, что, в принципе, можно выкарыстоўваць. Все ж экономят, трэба напэўна экономіць. Гэта, у прынцыпе, все. Ну и как бы есть основный продакшн, у якім прысутнічае соцредакцыя. То бок мне нарезают перыядычна. Ну просто я шчыра, як блогер, паводжу сябе вельмі непрафесійна, потому что я забіл цалкам на Instagram. Мне перыядычна нарезаюць відосікі, якія ёсць з інтэрв'ю. Ну, я нічога не выкладываю апошнім часам, у мяне няма ніякага імпэта, каб гэта ўсё распаўсюджваць. Таму я бы сказал так, гэта 100% да 10 чалавекаў. І я сказаў бы, што гэта вельмі круто. Таму што мы робім прадукт, мы робім такой аб'ёмны прадукт раз на тыдзень, мы робім его не ніжэй пэўнага ўзроўня, мы робім яго вельмі доўга, ужо больш за 5 гадоў. И как бы все молодцы, это супер. Вельмі классно працаваць з людзьмі. Это классно и в той же самый час складана, потому что пасля ты выходишь з этой бурбалки, где кожны можа ўсё. И пасля, калі у тебя есть люди функции, и функции вельмі такие нишевые, тебе становится складана, что ты не можешь там что-то за интервью Тихановского, что ли, за сутки не можешь склепать. Ну чего ты, куда ты? Ну как бы не самая нармалёвая, адекватная гісторыя, але як ёсць. Дзякуй Богу, што как бы я маю зараз простое, што супрацоўнічаю шмат з кім, это і Белсат, і Deutsche Welle, параўноўваць, што ёсць і дзе ёсць. Неяк так. Журналісцкага пункту гледжання самае галоўнае гэта вопросы у інтэрв'ю за пытанне. За запытанне толькі ты адказны, ці вы ўсёй камандай іх прыдумляеце, іх нехта можа факт-чэкае потым. Слухай, факт-чек, как бы факт-чек, я ж не апелюю такими фактами, ведаешь, у нас вельмі мало интервью Мачигада. Вот там был такой факт, как бы это агулам не беларуская гісторыя, такого вельмі шмат. Калі чалавеку, не ведаю, у меня есть переписка с Виктором Прокопеней, например, да, супер ветлівая переписка, Микита, вітаю, як вы, спадзяюся, у вас все добра, але не, на интервью не хочу. Ну вот сегодня он мне сказал, что я как бы и ранее не хотел, а теперь не хочу, яшчэ больш, умоўна кажучы, да, цалкам яго разумею. І тут ситуація, калі вот у Віктора былі цікавыя моманты ў біяграфіі, і, умоўна кажучы, ты мог бы гэтымі фактамі ставіць яго ў нейкія цікавыя становішча, глядзець на ягоную рэакцыю. Тут самае цікавае такое. Таму вялікая колькасць факт-чэка не патрабуецца. Пытанні все рыхтую я. Я рыхтую гэта пытанне і проста іх скідываю в агульны чат. Пасля пачынаецца гісторыя пра тое, што давайте дадзім гэта, і гэтак далей. Безумоўна, самы такі, ведаш, прыўкрасны, самы прыгожы момант наконт вот гэтай калектыўнага розуму, да, і масажа гэтых мазгоў, ён адбыўся, калі быў Тихановскі, тому што все былі па-добраму ўзбуджаныя, был класны інфапоінт, мы вельмі інтэнсіўна 2 тыдні яго акучвалі, і таму вот я скінуў прыблізны накірунак гэтых пытанняў, мы, напэўна, толькі трэць з іх заставілі. І пасля, калі на пляцоўцы, зразумела, што ты таксама мусіш арыентавацца, там Тихановскі ўвёў там нейкую сваю плынь, там я ўжо его не падбіваў менавіта на тыя пытанні, просто арыентаваўся па факце. Таму так, я падрыхтоўваю, пацаны нешта дадаюць ці не дадаюць, ну і шчасліва едзем пасля все разам. Ну, то бок мы все глядзім пытанні, якія там раблю я, мы все глядзім драфт, які робіць монтажёр. І гэта все шчасліва пасля выходзіць. Окей, я потым хацеў задаць пытанне, я задам цяпер. Ось я паглядзеў інтэрв'ю з Міколай Дзядком, і у мяне у пэўны момант быў момант, як у Леонардо Ді Капрыё з фільма «Аднажды ў Галівудзе». Да, менавіта гэта. Таму што там быў момант напрыканцы, калі ён не хацеў, я разумею, чаму казаць пра тое, што з ім рабіў Губас, пра гэтыя пыткі, і вы замест гэтага далі голасам кагосьці іншага пераказ інтэрв'ю, які быў раней. І у гэты момант я заўважу і узгадаў, што і раней таксама вы гэтага не робіце, вы не робіце спасылкі на
працу іншых калег, якія гэта рабілі. Таму што відавочна гэта было інтэрв'ю. І як я паглядзеў, не гэта не інтэрв'ю, гэта быў тэкст з суду. І я ўзгадаў гэта, таму што я рабіў гэты тэкст. Адзін з суаўтараў. Я такі, бляха, нешта знаёмае, нешта знаёмае. Чаму не даюць спасылкі на інтэрв'ю ці проста пазначаеце, што гэта зрабіў той ці іншы праект? Слухай, ну, напэўна, гэта моя праблема, тому што я рыхтуюся да гэтых інтэрв'ю, зразумела, то бок я ведаю все крыніцы. Людзі, якія пасля афармляюць тэкстава і агулам афармляюць гэта ў таварны від, назовем гэта так, яны не ведаюць проста гэтых спасылак. Ну, напэўна, нейкі мой мінус, тому што бывае так, што я кажу, ты казаў в таком-то інтэрв'ю, і я просто у сітуацыі, калі я его моніторю, калі я кантралюю гэта все, я просто забываю, што это было за інтэрв'ю, разумееш? Часамі бывае, вот ты давал інтэрв'ю, я кажу, тут бай, я это проговариваю. Умовно кажучи. Это было, слухай, это, напевно, был не твой текст, это был текст с весны. Я не ведаю, там, ну... Я поглядел, я поравнал. Это да. не зона была. Ну, крацей, ну, напевно, с весной вы как-то разом это писали, тому, да, поглядел. Ну, то бок, мне не тяжко. Я как бы заўсёды хвалю коллег, я заўсёды падтрымоўваю, тому вот такая вот история. Добра. Крыху вернемся яшчэ да ўнутранай кухні. Калі можаш, раскажы пра грошы. Пра грошы адкуль? Менавіта адкуль гэтыя бабкі прыйшлі, я, шчыра кажучы, не ведаю. І, напэўна, праз гэта я чалавек шчаслівы, таму што тое, што я спрабаваў рабіць самастойна, все памёрла. Абсолютно. То бок, это был проект «Сводкі Стоны». Это был мой першы заход на падкасты, які праіснаваў. Какой-то брытанскі фонд сам до нас звярнуўся, прапанаваў грошаў. Пасля сказаў, што не будзе фінансаваць серыю, дзе была фраза «В Украине такая-сякая демократия». Сказал, окей, не фінансуйте, калі ласка, гэты падкаст. Мы разобьем его на іншыя гісторыі. Гэта был... Таксама у нас был проект «Малина Лайт». Ён праіснаваў вельмі коротка. Потому что мы накіроўвалі... Тут гісторыя не про тое, што я займаўся грошамі, тут гісторыя про тое, што мне астапіздзіла тэлефанаваць хорошым рускім і атрымоўваць ад іх адмовы, тому што цалкам зразумела, што ва ўмоўнага Гордона ёсць 30 расійскіх медыяў, 40 украінскіх медыяў, кіламетр говна і пасля 10 я. Это было даволі цяжка, тому што, ну, напэўна, мы зрабілі памылку, трэба было рабіць рэдакцыю, трэба было рабіць нейкіх адміністратараў, якія бралі бы на сябе гэтую працу. Ну і што? І зараз у нас есть праект «Нешта будзе», якому таксама не шмат засталося з Івулінам наш падкаст. Таму вось такая вось гісторыя. Грошамі мусяць займацца прафесіяналы. А што з праектам «Нешта будзе»? Слухай, з праектам «Нешта будзе» трэба пахваліць Івуліна. Івулін са сваёй жанчынай, якая пры гэтым узначальвае ініцыятыву «Вольныя» і, адпаведна, тут і цяпер мае больш важныя праблемы, чым наша жаданне Сашы раз на 2 тыдні папіздзець, яна займалася у тым ліку гэтымі ўсімі заявкамі. І дзякуй Богу, у мінулым годзе, наколькі я разумею, як вам у гэтым годзе, нам, абсалютна нішаваму праекту, пашчасціла атрымаць нейкую капейчыну. Калі у вас уже, дарэчы, хлопцы, перамены-то пойдут какие-то? Чакаем пуша. Пакуль нічога не Не ад нас прыйшло. залежыць. Карацей, я насамрэч вельмі за вас цешуся, таму што гэта сістэматычная праца, і я думаю, ну, я ваш фанат. Я вас выражу з першага выпуска, таму што мы працуем свою працу, и мы ее не рефлексуем. Это самое херовое. Как-то на онлайнере у нас говорилось, что я онлайнер не читаю, я его пишу. І при тым, што ў нас была рэдакцыя сапраўды суперкрутых журналістаў, якім было што сказаць пра сваё майстэрства, пра ремесло, пра, не ведаю, пра нават літаратурную частку, мы гэта не абмяркоўвалі. А гэта круто, гэта творчасць, гэта, у прынцыпе, асноўная тэнцыя, праз якую я сунуўся ў гэтую прафесію. То бок мне хацелася цікава пісаць. Мы гэтага не робім, а вы даёце магчымасць как-то сесть, супакоіцца, ну і парэфлексаваць на гэты контакт, што вы малайцы, вы топ, і я вельмі рады, што у вас будзе хоць нейкая капейчына, пацаны. Гэта здорава. Карацей, нешта будзе. Сітуацыя вельмі простая. Як і, наколькі я разумею, у любым механізме, які абапіраецца, які мае сваё апірышча на падпіске, ёсць так званыя кіты-сланы. Гэта людзі, якія даюць табе асноўныя бабкі.
У нас он один, яна. І вось да гэтай жанчыны Івулін акуратненько на задніх лапках кожны месяц падпаўзае і кажа: дайце бабак, а? Ну, калі ласачка. Ну, вот нам 300, і все. І мы яшчэ месяц. Я так разумею, што Сашу гэта задзябло. Гэта жанчына, у нее нікнейм Осла, я вельмі ёй удзячны. Яна нам сама ў гэтым месяцы пералічыла 100 евро. Мы дадалі іх да таго, што ў нас было. Атрымалася прыблізна 400, каб нам заплаціць за студыю і за монтажора. І то бок месяц мы яшчэ пажывём. Пасля у нас как бы ёсць персонаж, которого мы чакаем, які адмовіўся ісці да мяне ў Маліну, але хоча ў такім фармаце больш разлузненым пасядзець з намі папіздзець. То бок мы напэўна, год мы яшчэ пражывем. Але глобальна вы гэта самі все прекрасна разумееце. Праз тое, што я не ведаю, хто з вас гэта мантуе, але гэта кусок працы. Вялікі кавалак гэтай працы. Дамовіцца з гэтымі людзямі, они ж не з першага раза прыходзяць, як я, напрыклад, сёння, і гэтак далей. Ну, то бок, гэта трудоёмка. І у выніку, как бы, наше жаданне выказацца, неяк скантэніваць свае думкі наконт таго, што адбываецца, яно не настолькі вялікае. Калі б гэта былі нейкія, я не ведаю, там, нейкія бабкі за гэтыя выпускі, да, зразумела, фінансавая матывацыя была б прасцей. Таму это вельмі нішавы, вельмі маленькі праекцік, ад смерці якога нічога не адбудзецца. Ну, то бок, нават, ведаеце, навіны нават нідзе не будзе. Просто. Людзі не выйдуць на вуліцы. Па нам не напішуць, што хлопцы, малайцы, гэта было так важна, вы змянілі столькі жыццяў. Таму, як ёсць. Все на спакойным. Таму как-то Саша мне стал не то, что намякивать, а как-то мне казаць, што Мікіта, вот ёсць так. Колькі зможам, столькі і будзе. І так мы, в прынцыпе, заявім гэта у наступным выпуску, напэўна, мы заявім так гледашам, што, колькі мы зможам, столькі мы как бы адтарабанім. Такая вось гісторыя. Не ўспрымайце, калі ласка, як маніпуляцыю. Вось. Слухай, з твоими проектами, у меня так само было пытанне далей. Соткі стоны, Ты наприклад, заблытаўся, Лёха, скажи мне. Ён вот так по спісу. По спісу ідзем. Гэтага проекта ўжо няма на Ютубе. Гэта было умовай людзей, якія грошы давалі, ці ты паглядзеў. Які проект? Соткі стоны ўжо няма на Ютубе. Я, может быть, знайшоў бы яго. Я памятаю, што... Я не ведаю. Я не шукаў, не знайшоў. Выдалена. Мы нічога не страцілі з-за таго, што ты не знайшоў гэтага праекта. Я скажу табе шчыра. Мы абсалютна нічога не страцілі. Вось. Это была моя спроба стаць шырэй у прафесіі. Быць не толькі чалавекам у кадры, вот і все, што я там раблю. Локейшн менеджер, там, рэдактар і гэтак далей. Все, што я ўмею. І крышачку пагуляцца у... бізнесам гэта не назовеш. Карацей, крышку пагуляцца в бухгалтера, в аккаунтера. Проба, за якую я ўдзячны, проба безумоўна не паспяховая, і как бы, і окей. Окей. Нічога страшнага. Я вельмі ўдзячны. В праекце «Соткі стоны» было вельмі класнае інтра. Таму што мне яго рабіў мой кент з відэапрадакшна Вайзера, і яно сапраўды было класна снята. Вось, гэта адзінае, чаго шкада. Вось. Мне падаецца, што у меня сонца куда-то ушло, да? У меня так само оно заходит, так что давай. У нас нема сонца, мы живем у горадзе, дзе сонца нема. Запомни, з палярнай ночы пачынаюцца. Поэтому я там не живу. Правильно робіш. Вось такая вось гісторыя. Окей, якія, слухай, на твой густ самыя паспяховыя інтэрв'ю, якія ты рабіў? Слухай, я хотел бы сказать вот что калі нехта нейкім чынам будзе скарбець, па-руску кажучы, наконт таго, што не стане такого класнага праекта, як нешта будзе, так я просто вось гляджу, напрыклад, вот як было. Вот ты, Лёха, рабіў з Мішам Ільіным, вы рабілі свой падкаст. Як вы бачыце, у меня даволі спецыфічныя густы. Все, што не дабіраецца да 100 праглядаў, я гляджу. Разумееце, 101 заўсёды, гэта мой. Не ведаю, чаму, можа быць, гэта мае хваробы, можа, гэта мая профдефармацыя, я ўсё гэта гляджу. Але у выніку з гэтага праекта, як ён, дарэчы, называўся, я сёння спрабаваў узгадаць. Чарговы падкаст. Чарговы падкаста развілося 2 падкаста. Ваш, атраслівой, назовём гэта так, які знайшоў сабе бабкі, што вельмі здорава. І вельмі якасны прадукт, адзін з самых якасных, гэта YouTube Local, дзе выступае Міша, і гутаркі яны пачыналі, да? То бок гутаркі — это частка гэтага прадакшна.
И я вам хочу сказать, что, ну, это вельмі здорово. И, то бок, это ёсць. Плюс, я параллельно гляжу на конт маленьких проектов, товарищи. Калі вы не будете ведаць, чым вам заменить, ну, во-первых, глядите пацанов, а по-другое, Наста Беллит, калі вы ведаете такого человека, это просто супер. Вот ейны подкаст Беллит про беларускую литературу, ну, я не ведаю, яна нібыта спартыўныя навіны чытае. Там такая драма какая-то разворачивается, у яе сапраўды пастаўлены голас, і гэта просто супер, это вельмі якасна. І плюс яна стала рабіць зараз офтопік, яна стала рабіць з Макарам, пісьменнікам, які напісала апошняе пакаленне, яны сталі рабіць падкаст з чаго пачаць, по-моему, так ён называецца. Таму Макар таксама мой сусед, вот слухаю суседзяў, разумееш, раней мы глядзелі за суседзямі в інстаграме, а теперь мы слухаем их подкасты. Вось, каб не было пытанняў і смолтоков. Таму так, а наконт інтэрв'ю, наконт паспяховасці. Слухайце, ведаеце, часы такія дзіўныя, што ты не разумееш, што такое паспяховае інтэрв'ю. Прагляды? Ну, наўрад ці. Амерыканскі падыход, што ты знайшоў доступ да цела по факту. І уже пофіг, што он скажа. Ну, вот, напрыклад, я бегаю, так, 3 гады, мы просто не атрымалася з першага раза, атрымалася ў роўды, і яна малайчына, а у меня не атрымалася. Я бегаю 3 гады за Алексеевич, і разумею, што вот это інтэрв'ю такого роду. То бок, все равно, что она скажет. Это Нобелевский лауреат. Это уже супер, как бы, да, по факту. Ну, то самое было с Тихановским. Как бы по факту, главное, что вы сидите в одном кадре. Хотя он там дал жизни, конечно. Вось, тому я... Слухайте, у нас сартуецца інтэрв'ю з Маскевічем. Яно мусіць выйсці. У нас была дамова просто з Лукашуком. Я скажу, что у нас нема нейкай конкуренции. У нас ёсць гісторыя про тое, што прынамсі, я вельмі акуратны, вельмі джентл у дачыненні да калегаў. Таму што я тэлефаную Мацкевічу, ён кажа, слухай, я дамовіўся з Лукашуком, з Міцерам, не Алесем. Я тэлефаную Лукашуку и говорю, слухай, давай я его запишу раней, потому что я буду там у Афнагеля, у гэтым санаторном крае, Віленскім. Просто ты ведай, а ты его выпустишь раней, и, ну, как бы, я тебе эту стежку перекручивать тебе не буду, никаких там палок в колеса так сам вставлять не буду. Тому мне падаецца, что, ну, мне было цікава с Мацкевичем. Это, конечно, ведаешь, история про то, как вельмі пошла, здоровое тело, здоровый дух. Но вот дух, и он как бы вызначае гэтае тело. Потому что чувак настолько хутка набрал форму, ну, знешнюю, выключна, что, ну, я ачмурэў. И гэта было вельмі, конечно, цікава паглядзець, папрысутнічаць побач з чалавекам, у якога так цікава працуюць мазгі. Ну, гэта з апошняга, безумоўна. А так... Ну, ёсць, можа, все ж таки, можа, ёсць у тебе такое інтэрв'ю, які ты узгадываеш і такі, да, блин, класна зрабіў. Класная праца была. Ну, слухай, Лёш, я вообще себя люблю, как бы, да, я лічу, что за 19 гадоў працы у меня, ну, насамрэч, выпрацаваўся нейкі ўзровень, і насамрэч у беларускай журналістыцы людзей, якія горш за ніжэйшы дазвольны ўзровень не зробяць, іх вельмі шмат. І вялікая, не ведаю, гора нашай генерацыі прафесіяналаў гэта тое, што мы не можам знайсці сябе прымяненне да нармалёвага нейкага рынка, да сітуацыі, дзе ты весь час мусіш сам сабе матываваць, придумываць сабе нейкія ўнутраныя чэлленджы. Гэта не сітуацыя, я не ведаю, той же какой-нибудь классной топовой спортовой лиги АПЛ ці NBA, дзе ты разумееш, што ўзровень канкурэнцыі, сука, такі вялікі, што калі ты не будзеш гэтаму адпавядаць, калі ты дазволішся рабіць цяп-ляп, ну, табе капзда. Цябе просто не будуць чытаць, цябе не будуць спажываць, у цябе не будзе рэкламы і гэтак далей. Тут, ну, как бы челленджем самі себя. І я хочу сказаць, што как бы я зараз мімікрирую под блогера, які карыстаецца журналісцкім арсеналам. Людзі, якія працуюць в open space'ах, неважна, не в open space'ах, то бок рэдакцыі, гэта значна складаней. Людзі, якія дастаюць гэту інфармацыю, гэта вельмі важная праца. Ну, і я думаю, што у іх нейкіх там экзістэнцыйных пытанняў наконт таго, што я тут делаю і зачем, значна больш, чым у мяне. Вось, таму мне сапраўды шкада, это вельмі несправядліва ў дачыненні нашай генерацыі, але людзі сапраўды класна умеюць працаваць. З апошняга мне спадабалася, як мы працавалі латушка, таму што гэта была магчымасць папрацаваць не партрэтна,
это была магчымасць папрацаваць крышачку в ціск. Лічыцца, што я не ўмею працаваць фарток, але вот гэта была заявка на то. Мінімальна. То бок гэта, безумоўна, не подсасонны, а я лічу, что это, конечно, ну, разумеешь, просто мы настолько лагодные у нас плыне в журналістыцы, что праца подсасонного с таким вот темпом и тиском, яна успрымалася як нейкі там абразы. Я памятаю, як Кавалевскі, ці хто там абразіўся. Ну, апошняе, зразумела, это коўшык, как бы, але як ёсць. Таму мне спадабалася з апошняга гэта інтэрв'ю, а так, шчыра я вам кажу, што шмат чаго на галаве, то бок ёсць гісторыі там з цяжкім нейкім там дабіраннем, я не ведаю, там в Марбелью дабрацца да Лёвы Би-2. Ну і, в прынцыпе, а так тэхнічна, то бок складанае інтэрв'ю. Ці інтэрв'ю я не ведаю, калі ты мусіш працаваць 2 інтэрв'ю на дзень. Ці інтэрв'ю украінскія, калі ты прыязджаеш в Харьков і разумееш, што паветраная трывога ў них это просто саундтрэк дня. І яно вот весь час она круціцца, і гэтак далей. Але, напэўна, вось, калі, вот бачыш, все ж таки мы прыйшлі к гэтаму. Это был штурмавік. Человек настолько паэтычна апісваў вайну, пры гэтым это такая вот машина, широкая грудная клетка, лысы, і гэта было вау. Я был под уражаннем вельмі доўга пасля гэтага. Ну і прагляду там было даволі, дарэчы, шмат. Ну, разумееш, калі я спытаў пра самае ўдалае, якое было самае няўдалае... Нічога страшного. Пасля ты меня запытаеш пра творчыя планы, і нічога, я табе скажу. Гэта будзе праз 20 хвілін. Ты распавядзі, якое самае няўдалае. Слухай, я думаю, что я не буду просто называть людей, то бок атрымоўваецца, што я буду крытыкаваць людзей, якія зрабілі працу, прыйшлі да мяне і гэтак далей. Я думаю, што в асноўным неўдалыя інтэрв'ю, яны, зразумела, вы можете не злавіць вайб адзін аднаго. Ты так ці інакш, калі ты пішаш гэты скелет, ты пабудоўваеш гэты скелет, гэты астов гэтых пытанняў, ты спадзяешся, што чалавек дадасі туды сваю энергію, і ў выніку атрымаецца нейкі шэдэвр праз вашу сінергію. Бывае такое, што не атрымоўваецца, і ты гэтага чалавека ціснеш. Ну, то бок ты, гэта называецца, ведаеш, как этот жанр інтэрв'ю называецца? Ты доеш ужо мёртвую карову. Прыблізна так. Гэта цяжка. Безумоўна, монтаж все дапаможа, монтаж цябе выратуе і гэтак далей, ён можа быць колькі заўгодна камплементарным. Але знаходзіцца на пляцоўцы, калі у вас не льецца, гэта не вельмі прыемна. Другі кейс, калі не атрымоўваецца, гэта жаданне людзей быць хорошими, добрыми у дачыненні да матчынай мовы. Нас Тароўда все робіць на беларускай мове. Это пазіцыя, якая можа існаваць без праблему. Ну, наша ніва, гісторыя, гэтак далей, цалкам мой респект. Моя пазіцыя такая. Мне бы хацелось, каб чалавек прыходзіў на крэсла, фотель, на што заўгодна насупраць мяне і давал максімум. Калі яна так ці інакш губляе мілісекунды свае рэакцыі на пераклад, гэта пагаршае інтэрв'ю. І былі ў нас інтэрв'ю, калі чалавек, яна хацелі выступаць на беларускай мове, і праз гэта мы гублялі, не ведаю, там, напэўна, чыстага часа, карыснага часа мы гублялі хвілін па 40 за таго, што людзі бэкалі, мэкалі, хацелі прыгожа сказаць, і ў выніку там вся пляцоўка, 2 аператара, 3 камеры, мы двоем сядзім, і мы чакаем, пакуль чалавек падбярэ выкшталцоўную фармулёўку на беларускай мове. Чтобы што? I don't know, калі шчыра. Таму, вось. Окей, дзякуй. Каментары чытаеш ці ўжо забіў? І пасля загаловак на нашай ніве. Мелказёров лічыць, што все его інтэрв'ю пиздатыя. Да. Приблизно так і будзе. Мы самі напішам, каб яны там не замарочваліся. Каментары чытаеш ці забіў ужо? Я читаю нашу ніву. Сёння хадзіў і думаў пра гэта. І вось пра што я падумаў. Што я не магу з гэтым нічога зрабіць, але калі зайсці па тэгу Мікіты Мелказёрова на нашу ніву, это какой-то долбоёб просто, ну, самый натуральный. Мы по нашей ниве рыхтовали, конечно, пытание наше. Собаку купил, собаку, страховку ей купил, отдал кроксы в музей Новой Беларуси. Ну, на самом деле, это какой-то мем, блядь, а не человек, коли читать мне это нашу ниву. І пры гэтым, што самае цікавае, і з Марціновічем, і з Роўдай, і з іншымі супрацоўнікамі нашай нівы у меня прекрасныя взаимоотносины. Мы записывали Роўду для мовы на новы. І яна такая вот, наша ніва
до кончиков пальцев просто. Ну, вот такий чоловік, цалком. Вот как Вітя Шукілович, наприклад, це цалком про Білсат, от Настя це цалком про нашу Ниву. Я кажу, у нас був з нею діалог, я кажу, Насточка, гляди, ось коли ви пишете новину з заголовком, ну, типа, і з посилом, що колішня кіраўніца штаба Тихановского набыла себе Теслу, ну, гэта про што? Вот для вас гэта про што, хлопцы? Про тое, што ўсе спёрлі грошы, набылі на гэтыя спёртыя Жирують грошы у Теслы. імміграції. Да. Я катался на гэтай Тесле, я вам хочу сказаць шчыра, да? Тесла класная, але Теслу гэту выцэлівалі, каб ее купіць як мага эканомней. Гэта раз. По-другое, я кажу, Наста, ну, они кажуць, што мы хочам рабіць корпус селебріці. При гэтым как бы права человека, права селебрити у гэтай ситуации зусім не улічваюцца, да, как бы я не самый там good guy, я разумею, але я адрозніваюся ад таго, як меня показывае наша Нива, да, a little bit, вот крышечку я адрозніваюся, але как бы каву піць з тым чалавекам, які показывает наша Нива, я бы не пошел, разумеете, але ладно, это мои комплексы. Я кажу, Наста, ты кажешь, что вы нібыта будуете селебритис, але это не селебритис, это ебучее фрик-шоу, это раз. А по-другое, ты разумеешь, что механизм притягивания уваги до гэтай навіны, гэта беларуская галеча. Ну просто, ну, то бок краіна, у якой люди там зарабляют, не веду, не по 500, Тесла, ну не дай бог. Ну, то бок, это такая спекуляция, з якой я при гэтым нічога не могу зрабіць, тому што я разумею, што ну працуе же, як і час ад часу працуе Лукашенко в заголовке. Ну как бы вот такая гісторыя. Окей, ну мы по нашай гісторыі рыхтавалі інтэрв'ю, так што па Крокса яшчэ будзе, ты распавядзі. Классно. Ты распавядзі, каменты ты читаешь да, сваіх выпускаў ці ўжо... Да. Ты каменты читаешь за сваіх выпускаў ці ўжо забіў? Слухай, я скажу тебе шчыра, что как бы супер что-то важное до меня долетает. Чтобы я сел и адпаведна пачаў читаць каменты пасля выпускаў, я не могу сказать, что так было. У мінулым годзе у меня з'явіўся агрэсіўны сум, потому что адбылася хваля паніжэння праглядаў, а я нібыта жыў яшчэ, ведаеце, папярэдняй інтэнцыі наконт таго, што нас мусіць глядзець шмат хто і гэтак далей. І таму вось гэтае падзенне праглядаў я вельмі складана ўспрымаў. Плюс трэба зазначыць, што апошнім часам па некаторых персонажах вельмі актыўна просто професійна працуюць боты. Ось я бачу эту хвалю, калі яны выходзяць праз 1,5 дні пасля публікацыі, яны выходзяць на працу. Таму я веду асноўныя тренды, калі нешта нейкі зварот да мяне, людзі прыходзяць в Инстаграм, я читаю, не заўсёды адказваю, але все читаю. Ці адпаведна навучаныя людзі, якія адказваюць за гэты каментары, мне дасылаюць і просяць мяне нейкім чынам адрэагаваць. Окей. Лёша, про Крокс пора? Не, ну давай уже добей про творчыя планы, і мы закроем гэтую частку. Не, про творчыя планы будзе пазней. Ось яшчэ для мяне цікава, ці было ў цябе такое, што прасілі рэдагаваць інтэрв'ю? Калісьці. Ці просто глядзець, ці просто рабіць перапрагляд перад тым, як публікаваць? Глядзі, меня на, по-моему, не онлайне, напэўна, яшчэ на трыбуне меня навучылі, што калі чалавек не просіць вычытку, вы яе і не даеце. Ёсць дахалерышча людзей, герояў, якія лічаць, што это must have. А я лічу, што ідуць яны ў дупу. Таму у сітуацыі, калі пачынаецца... Глядзі, мой механізм вельмі просты. Калі меня просяць, Мікіта, покажи мне, калі ласка, інтэрв'ю перад публікацыяй, я кажу, а давайте-ка вы прачнецеся ў суботу в 11:00 і паглядзіце яго першым. І калі там сапраўды будзе нешта не тое, мы абяцаем як мінімум на гэты конт падумаць. У 99,9% выпадкаў гэта пракатвае. Вось. Таму было толькі одно інтэрв'ю, якое мы давалі адгледжваць. І то гэта быў чалавек са спорта, і вось там гэта старая нейкая гісторыя, он как-то на механізме старым спрацаваў. Мы калі працавалі тэкставыя за інтэрв'ю, ён таксама все адглядаваў. Але практыка херовая, таму што там был вялікі кавалак, якога нам было вельмі шкада. А ці былі такія інтэрв'ю, які пасля
того, як ви їх зняли, не виходили? То бок былі Одно, нейкія одно інтерв'ю за історію всього проєкту. Одно. Тому що ми працювали по релігійній темі. У нас було Божий промисел. І у нас була на фоні церква, ну, інтер'єри церкви, супрацовники, як це називається? Ну ладно, хай будуть супрацовники якої періодично ганяють у Білорусь. І вони просто сказали, ребята, сорі, ці то ви даєте блюр на все, що ззаді, ці то ми не виходимо. Ось це інтерв'ю не вийшло, і ми з чоловіком, з яким це було інтерв'ю, ось пройшло 3 роки, напевно, це навіть більше. Може, вже 3,5 роки пройшло, і ось ми чекаємо можливості законектитися в одній географічній кропці, в одній локації, каб повторити цей досвід. Ось така історія. Боже промисел. Божий промисел, да, бач, релігійна тема. Ось. А всі останні релігійні інтерв'ю все повиходило. Абсолютно. Ну что, Алексей, давай, творчие планы и погнали. Фіналочку. Окей, як ти бачиш розвиття свого основного каналу, як розумію, документальних фільмів тебе чекати не випадає. Я думаю, що документальних фільмів, на жаль, велика шкода, не випадає чекати ні від кого. Абсолютно. Это вельми тяжко, вельми складана і гэтак далей. Ну, то бок можна, конечно, изгаляться, по-руску кажучи, як мой коллега Саша Івулін, і робити, інтерв'ю з Міхалком без Міхалка. Яго новый жанр, ці як у Колі Халезіна было, калі была пересменка паміж грошай, якія былі папярэдні прадакшн і пасля ягоны прадакшн, калі была перадача пра кулінарію без кулінаріі, напрыклад, інтэрв'ю з Сашам Філіпенкам. Але не выпадае, я з тобой цалкам згодны, і как бы быў перыяд і ўжо ў эміграцыі, калі мы гэта маглі рабіць. І яго не здарылася, как бы это выключна мой прасёр. Творчі плани? Ну, мантра, якая нібыта мусіць мяне супакоюваць і не здзейсніваць суіцид, гэта гісторыя пра тое, што ў 2020 годзе мы стартавалі з нуля і пасля атрымоўвалі одно мільённае інтэрв'ю і інтэрв'ю пад мільён на беларускай тэме. Што калі гэта, прашу прабачэння, гучыць як палітычная праграма, калі в акно магчымасцяў, хлопцы, и оно отчинится, мы будем стартовать с базы там 40-50 тысяч проглядов. Тому некая такая история. Мы недавно, я рыхтаваўся до интервью с Розай Турарбековой и потелефонаваў консультоваться с ейным колішнім студентом Мікітам Монічем. И он мне сказал, як человек поэтичный и добро формулирующий всякую фигню. И он мне сказал: Микита, ты занимаешься персонификацией Беларуси. Режим думает, что мы тупое стадо, проплаченное, а ты показываешь, что мы розные. Кожный тыдзень я посидел, подумал и вырашил, які ж Моніч разумный мужик. Як мінімум. Тому, да, вось занимаюся гэтай персонификацией, развіццё, захаваць бы тое, што ёсць. Вот скажу шчыра, абсолютно. Это может быть не амбіцыйна, не гэта, але, ну, сорі, я как бы больше в реалізм, да. То бок, ну, я разумею, што зараз адбывае. Зараз, дзякуй Богу, вызваляюць палізнявольных. Как бы, да, ну вот, і мы займаемся тым, каб людзей пазнаёміць з імі, каб гэта паказаць. Што гэта? Мае гэта нейкую творчую якасць, ці гэта ўжо нейкае дакументаванне, ці гэта, я не ведаю, нейкая там звычка. Хаця, ведаеце, сёння я так падумаў, што насамрэч, вось калі я казаў, што нешта будзе, калі знікне падкаст, то заўважыць прыблізна ніхто. На жаль, мы живем зараз у ситуации, калі маліна знікне, это будет 3 навіны у буйных медыях, магчыма, нейкае інтэрв'ю са мной, яшчэ раз да вас прыйду, і все. Вот такая ситуация. То бок, гэта важны праект, гэта гістарычна важны праект, але у яго галоўнае, как бы, keep going зараз. Ведаеш, я атрымоўваю шчасце ад магчымасці гэтым займацца. І, как бы, ну, і я себя гэтаму навучыў. Потому что ранее мне патрэбны былі нейкія там прагляды і гэтак далей. І ведаеш, до нас недавно прыхадзіў з Івуліным Макар, прадстаўнік нібыта зумеров, да, Generation Z. И мы его типа: Макар, а на халеру ты книжку написал? Ну по типу там слава, тиражи, все это. Он говорит: а я захотел. Нет, а я захотел. Я думаю,
Обалдеть. Ну, это ж просто... Ну, человек захотел, написал книжку. Ну, вот мне, дзякуй Богу, пакуль ёсць жаданне рабіць інтэрв'ю. І мне ад гэтага, вось калі я прыходжу на пляцоўку, калі я бачу камеры, калі я бачу вот это вот... Ну, это не магія кіно, але гэта таксама нейкая вот магія гэтага творчага працэсу. Я бачу каманду, я бачу стандартныя жарты своих операторов, что не такие съемки мы запаривали, под пивко пойдет, не себе нормально, и гэтак далей. Ну, вот гэта маё. Я гэта умею. Ну, і больш за тое, «Жыццё Маліна» — гэта першы праект у маёй кар'еры, нагадваю, амаль 20-гадовый, у якім я больш за 5 гадоў. Потому что газета «Всё в футболе» 5 гадоў, «Голсбай», «Трибуна» 5 гадоў, онлайнер 5 гадоў. Пасля я так цікаў хутка, што за 26 хвілінаў у меня скончыўся весь онлайнер. Таму вось такая гісторыя. Так што будзем, ну, адчуванні незвычайныя, сітуацыя незвычайная, але как бы, ну, ёсць патэнцыя гэта все рабіць, і, ну, і гэта здорава. Ну, і гэта таксама адпавядае нейкаму майму нарцысічнаму, ну, вот быць в кадры. Мне падабаецца. Перад галоўным пытаннем пра кроксы распавядзі, калі ласка, чаму на вольнае слова не падабаўся? Класны праект. Інтэрв'ю. Хутчэй за ўсё для цябе там было. У меня была коллега на онлайнере. Так. В онлайнере, на онлайнере. И я памятаю, что вокруг никто не разумел, потому что она так уперлась в вольное слово, и она так его хотела, она так хотела этого признания от коллегов, что в вынику она подалась, и коли не помиляюсь, она выиграла. А вы можете, вот ты задаешь мне это питание, ты разумеешь навошта? Для прызнання ад калегаў, таму для таго ж, каб зразумець, што Ну, гэта цехавая прэмія. Так, менавіта. Ведаете, вы меня позвали на подкаст, мне приемно. Вот мое вольное слово. Вось, как бы, я чемпион. Все, дякую великий. Не, я не хочу обесценивать ніяким выпадку вольное слово, але, ну, вот питание просто, чтобы что, сенсовое значение, признание от коллегов, мне подается, у меня есть признание от коллегов, так? Я разумею, ну, и я, больше за то, я сам разумею, что я доволі, как-то, крепкий профессионал у той ситуації, у якої ёсць. Плюс яшчэ, ну, как бы, я працую публічна, плюс яшчэ ёсць яшчэ і ціск просто на публічную асобу, да, простое, что ты, как бы, не новости на Першым канале вядзеш. Таму, ну, как бы, нормально я профессионально себе повожу и нормально я себя реализовываю профессийно. Мне, как бы, вольное слово не патрэбна. Больше за то, ведаете, коли пришла кнопка серебряная нам от Ютуба, ну, мы же несколько разов, мы все ходим вокруг этой сотки, как бы мы ее первый раз перекрочили, коли пришла эта кнопка, я принес ее пацанам, они говорят, ну, прикольно, и все, и как бы пошли далее працаваць. Это, напэўна, не вельмі правильно, потому что все, на кожную ситуацию может быть нормалёвая реакция. Ну, то бок, ёсць нагода парадавацца, трэба парадавацца, пацешыцца. Я пацешыўся, але эта кнопка стаіць побач, і яна нічога не мяняе. Мы не ў сітуацыі рынка. Калі б мне нейкая там узнагарода привела мне рекламные контракты, гэтак далей, как бы, ну... Так і павінна працаваць прэмія, да? Ну да, напэўна так. Ну, ці то, я не ведаю. Я разумею сэнс Сашы Філіпенка атрымаць чарговую італьянскую там ці французскую прэмію. Гэта частка промо-кампаніі его кнігі ў гэтай краіне. А тут не разумею, але не абесцэньваю калегаў. Гэта все важна, гэта важна быць разам, важна абмяркоўваць творчасць і гэтак далей. Што пра кроксы? Пра кроксы. Кроксы ў музеі Новай Беларусі. Раскажы, па-першае, як гэта ўвогуле адбылося? Навошта і нахуя? Слухай, я не разумею. Я пришел на интервью до Насти Роуды однойче. И он каже, расскажи про легендарные желтые кроксы. Я выпал, как после вашего пытания про вольное слово. И думаю, ну окей, коли, ну, Наста раздае там всем статус селебритис, ну, хай будут кроксы легендарными, без проблем. А кроксы амаль что померли. И у меня какая-то, ребята, с обутком у меня какая-то ерунда. Вот у меня бутсы зараз, я новые себе набыл. У меня бутсы воняют так, что это просто биологичная зброя. И мне жонка приносит их, каже, выкинь, я не могу их выкинуть. Это какой-то психологичный момент. А тут был момент, слухай, ну, у нашей футбольной команды, якая гуляет тут у Варшаве, все наши узнагароды находятся в музее Вольной Беларуси. Я зачапіўся за so-called легендарность гэтых кроксов, зреагаваў на прессинг сваёй жонкі наконт того, што іх трэба уже пазбавіцца. І я, сур'ёзна,
калі б мне музей Новой Беларуси сказал, Микит, нет, я бы их выкинул. А тут мне сказали, что да, и я такой, ну, без проблем. Как бы, окей, пускай будут кроксы. И мне падаецца, што ў выніку, как бы, калі б я прыйшоў в нейкі музей, побачыў нейкі кроксы, я б зацікавіўся, як мінімум. Это крінжаватенька, але гэта ў той же самы час атракцыйна. Пры гэтым, ну, я не адстойваю, што, блядь, не обижайте меня. Ну, музей Новой Беларуси дакладна не трэба крыўдзіць, там хорошие люди працуюць прафесійна, і ў іх, акрамя моих кроксаў, ёсць класныя экспанаты, как, напрыклад, там, сукенка БЧБ невесты, гэтак далей. Таму яны малайцы. А я, ну, вот так атрымалася. Ну, Была так. такая вось. Ведаш, не мог заснуць, глядзеў Netflix і вось падумаў. З іншых плюсаў цяпер музей вольнай Беларусі можна знаходзіць па запаху. О, нет, яны добра пахнуць, дарэчы. Вот бутсы у меня, бутсы это біялагічная зброя, а з кроксамі все вельмі добра. Яны ў нармалёвым стане. Неяк так. Ну что, Алексей, у тебя еще есть питание? У тебя там яшчэ 2 былі, Алексей. Ба? Ну, давай. Короче, я узгадал твой текст 10-гадовай даўніны про студэнтак Ін'яза. Угу. Памятаешь его? Ну так, ці мне зачитать отрывок оттуль. Зачитай. Ну давай. Беларусь — это страна глазированных сырков, лирики Сергея Михалка, правой ноги Александра Глеба и левой ноги Александра Глеба, а также женщин из Иньяза. Я не знаю, чему их там учат, и влияет ли знание семантической классификации наречий в немецком языке на сексуальные способности, но однажды, оказавшись под студенткой переводческого факультета МГУ, я уже не смог стать прежним. Ее техника минета была лучше техники ведения меча Криштиану Роналду. Предельная виртуозность. Написано, пацаны, охуенно. Сур'ёзна. Я час ад часу перачытываю, як я пісаў, што я чытаў, напісана ахуенна. Па зместу ёсць пытанне. У сваім сённяшнім узросце я бы сабе гэтага не дазволіў. Вось, тым больш, как бы аб'ядноўваць усіх студэнтак, как они зараз называюцца, МГУ-я или как-то БГУ-я, менавіта па гэтай характарыстыцы. Гэта было недарэчна. Я прашу прабачэння. Я сённяшні сабе бы такога не дазволіў. І, на жаль, я сённяшні так бы прыгожа не напісаў. Ну, дарэчы, я... А какой это сайт? Это Куку? Текст был на Куку, так. Это мои першыя неспартыўныя тэксты. Але яго ўжо амаль не знайсці, я знайшоў перапечатку на трибуне, дарэчы. О, бач. Бо сайт Куку ўжо не працуе, наколькі я памятаю, і гэты На тэкст... жаль. Они так само, у них был свой, как-то своя планета с блэкджеком и шлюхами. Это было крутое медиа, насамрэч. Так. Але шмат якія архівы сайтаў, на жаль, страчаны. Ну, я сумую по часах, калі я мог так как-то практыкавацца у расійскай мове. Зараз, ну, то бок, і ў беларускай было бы вельмі здорава. Зараз у меня есть магчымасць пісаць калонкі перыядычна на Deutsche Welle. Ну, зразумела, што такіх выкшталцоных параўнанняў з студэнткамі Ін'яза там няма. Але гэта вельмі прикольна, як працуе мозг. І все ж таки, што ручки помнят. Вот што калісьці ты вось гэта умел, вот это вот все. І яно вяртаецца перыядычна. І вельмі прикольна, што ёсць такая практыка. Я Deutsche Welle вельмі ўдзячны за магчымасць сябе ужыць такім чынам. Ну і паколькі закранули тэму жанчын, я паглядзеў колькасць апошніх 60 апошніх выпускаў, паглядзеў, хто былі госці, і усяго 11 жанчын. Распавядзі, калі ласка, нашай феміністычнай аўдыторыі, якая глядзіць медыяжабу, чаму так мала жанчын? Менш за палову, нават 30% няма. Не адбываецца такого, что мы там, вот у нас есть колькі там, одна шостая жанчын, давайте будем менавіта іх запрашаць. У нас был нейкі сезон, дзе жанчын было вельмі шмат. То бок мы ішлі ледзьве не ў палову. А сітуацыя просто з дасяжнасцю. Вось і ўсё. Ёсць людзі, якія, ну, то бок, ты ведаеш Розу Турарбекаву, ты ведаеш Лесю Руднік і гэтак далей. Штучна ствараць спікеров
не ведаюць, і гэта моя задача. Ну, безумоўна, я гатовы падсвечваць жанчын, я цалкам за гэта. Мне вельмі падабаецца наша супраца, якая была з эксперткамі. Яны абсалютна нічым не горш за мужчын, але, ну, блин, вот есть такое у нас грамадство, такой корпус спикеров, тому как-то так. То бок асноўная праблема ў тым, што мала жанчын-спікераў. Да не, основная проблема в том, что я мразь мизогинистическая, разумеешь, и сексист конченый. Разумеешь, проблема основная, конечно же, у гэтым. Ну вот, яшчэ один заголовок для нашей Нивы готовы. Абсолютно. Это будет отлично, да. Абсолютно. Шчыра, я не думаю просто про тое, каб прадстаўніцтва жанчын было большым ці там адпавядала нейкім там уяўленнем. Я разумею, што глобальна гэта, магчыма, праблема, але з улікам усіх праблем, якія вырашаю, пошук, арганізацыя і гэтак далей, гендерная роўнасць таксама, яна просто, ну, не ў прыоритетах. Ну, шчыра кажу. Просто вот так адбываецца. Okay. І нічога кепскага наконт жанчын не думаю. Але, калі вам хочется думаць, што я механіст... Ну, вот это вот все, что я сказал, заголовок нашай Нівы, то up to you. Окей. Давай тады апошняе пытанне. Прагнозы. Канешне ж, апошнія гэта прагнозы. Што будзе з беларускімі медыа? Слухай, ну, некім чынам, я просто думаў пра гэта. Я думаў пра словы Ярослава Пісаренка, які кажа, што мы все роўна жывем паралельна. Мы жывем у сваім баблі, і гэты бабл, ён адлетае ад рэальнай Беларусі. Правда, але некім чынам праіснаваў даволі доўга канал Белсат. Разумею, канал Белсат меў сваіх сабкораў на месцы і мог з гэтым працаваць. Зусім гаўно у бліжэйшай перспектыве, ну, не здарыцца, каб нас уже зусім все пазабывалі. Таму што нас уже настолькі да халера за мяжой, што мы ўжо, в прынцыпе, тут сваю экасістэму так ці інакш пабудавалі. Тая Беларусь, якую я хацеў бы бачыць, яна прысутнічае у медыях, які знаходзяцца в асноўным па гэты бок мяжы. Маецца на ўвазе каштоўнасці, маецца на ўвазе беларуская мова і гэтак далей. Я лічу, што, безумоўна, калі будзе так працягвацца з беларускай уладай, будзе станавіцца з кожным годам горш і горш. Але калі нешта адбываецца, нават то, што горш і горш, и нават калі меня после этого Трампа настолькі на нервяке меня побила сыпь, гэта лепей, чым ситуация, калі мы вядзем рэпартаж з улицы, на которой нічога не адбываецца. Мне падаецца, што ў нашай прафесіі самае складанае гэта перыяды зацішша. Вось калі ніхера вокруг не адбываецца, калі трэба высмоктаваць гэтыя навіны, вось гэта супер цяжка. А пакуль там нешта адбываецца, кепскае, не кепскае, чисто тэхнічна можна будзе працаваць. Я веру у лепшае, можа быць, веру інфантыльна, таму што не хочацца разгребацца з говном, але гэта той сорт гаўна, разбірацца з якім я сам сабе выбраў цягам гэтага жыцця. Таму буду нейкім чынам змагацца. Дзякуй вялікі. Дзякуй вялікі вам. У падкасце «Медыяжабе» быў Мікіта Мілказёраў. Добра згуляць футбол. З вами, як заўсёды, быў Алексей Вашкевіч, Алексей Карпека. Всім пакуль. Дай вам Бог.